Краязнаўчыя кропкі. Вітаю шаноўных слухачоў. У эфіры гучыць перадача «Краязнаўчыя кропкі». Ля мікрафона вядучая Воля Сямашка. Запрашаю вас зірнуць на землі Падляшша з новага ракурсу і паблукаць лабірынтамі супольнай гісторыі і культуры. Сон – гэта адзіны стан душы, калі чалавек свабодны ад цэнзуры свядомасці. Калі тое, што ён доўга хаваў у сабе, з чым змагаўся пры сонечным святле, усё гэта бярэ верх над ім. Невыпадкова менавіта вобласць сну – гэта вобласць несвядомага, а несвядомае – гэта падмурак нашай свядомасці. Сёння паспрабуем без археалагічнай рыдлёўкі, будаўнічай лінаркі зазірнуць у падмуркі Падляшша. Глянем на тыя падляшскія краязнаўчыя кропкі, якія з'явіліся на мапе дзякуючы снам нашых прашчураў, якія натхнілі апошніх на подзвіг будаўніцтва. Кветки посохли, подых войны, сподевал кропли, мрой усне, мрой усне. Пошук в огню спаленной воли манить туман волчьей долони, сердце горит, прагне упарта у неба молить, крылаў не варта, мрой усне, не мае, мрой усне, не мае. У снах іншая прастора, у снах іншы час. Самы вядомы прыклад сна, які абляцеў усе падручнікі псіхалогіі, з'яўляецца сон чалавека, які ў сне перажыў ледзь не год ці больш французскай рэвалюцыі. Ён прысутнічаў на плошчах на самым пачатку, актыўна ўдзельнічаў у рэвалюцыйным руху, а пасля доўгіх і складаных прыгод з пераследамі, пагонямі, тэрорам, адрубаннем галоў, сам быў схоплены і спалонены.
Рэвалюцыйны трыбунал дапытаў яго, і ён быў асуджаны да смяротнага пакарання. Затым перавезены на возе да месца пакарання, узведзены на эшафот. Галава яго была пакладзеная на пласе, і халоднае лязо гільяціны ўжо ударыла яго па шыі, як ён у жаху прачнуўся. Аказалася, усе падзеі і перажыванні ў лепшых традыцыях ідыёта Дастаеўскага апынуліся простым сном. А прычынай такога сну сталася спінка жалезнага ложку, якая адкінулася і сілай стукнула небараку па аголенай шыі. Цэлы год рэвалюцыйнага жыцця з бясслаўным канцом чалавек пабачыў за долі секунд. Гэты прыклад падштурхнуў святара і філосафа Паўла Фларэнскага зацікавіцца тэорыяй адноснасці Эйнштэйна і адначасова напісаць трактат пра сны. У ім багаслоў выказваецца адназначна. Сон – з'ява трансцэндэнтная і дазваляе пераходзіць у іншы свет. Асабліва гэта важна для рэлігійнай свядомасці, дзе мае быць месца і прарочым снам. Філосаф Юнг адзначыў іншы бок сну, калі губляецца разуменне, дзе рэальнасць, а дзе сон. Пасля смерці маці ў 1923 годзе ён прыбудоўвае да свайго дома вежу і, як піша ў дзённіку, будуе нібы ў сне. Калі ж ён заночыў пасля гэтага ў вежы, то ўначы ён прачнуўся ад таго, што нехта хадзіў па садзе і спяваў, а калі ён сапраўды прачнуўся, то ўсё апынулася сном. З гэтага Юнг вывеў заканамернасць, калі свядомасць выклікае з бессвядомага рэальныя сны пасля псіхічнага напружання або сутыкнення з архетыпічнымі сімваламі. Паказальна, што такі вопыт філосаф атрымаў пасля непасрэднага будаўніцтва. Паспрабуем адшукаць адваротныя выпадкі на Падляшшы, калі несвядомая праз сон давала знакі свядомасці аб пачатку будаўніцтва.
У перадачы «Краязнаўчыя кропкі» вандруем па Падляшшы. У старажытным Егіпце існавалі цэлыя карціны з іерогліфамі, якія паказвалі, што адбываецца на небе і зямлі ў кожную гадзіну дня. Асаблівая ўвага аддавалася 12 гадзінам дня і ночы, калі адкрывалася брама ў іншы свет. Паводле вераванняў старажытных егіпцян, уначы, калі сонечная ладдзя плыве па водах загробнага свету, можна пачуць голас Бога і зведаць прароцтва. Гэта знайшло адлюстраванне ў біблейскім паданні аб Іосіфе і ягоных братах. Іосіф меў здольнасць прароцтва і тлумачэння сноў, што зрабіла яго прыбліжаным да фараона. Іосіф быў апрануты ў адмысловы рознакаляровы плашч-хітон. Лічылася, што такая фарбоўка сімвалізуе душу праведніка, якая складаецца з часцінак душы ўсіх людзей. Адсюль і здольнасцю яго да прароцтваў. Некаторыя суадносяць постаць Іосіфа з дрэвам Сефірот. Гісторыя Іосіфа пазней натхніць і Штрауса, і Томаса Мана ў прадчуванні глабальнай вайны стварыць аднайменныя творы, як спадзеў на апошні зварот дабратоў. А вось у Беларусі, дзякуючы такому ж прароку, мы займелі перлавіну архітэктуры і сэрца вялікага княства літоўскага – Вільню. А было гэта так. Даўным-даўно вялікі князь літоўскі Гедымін паляваў у святых гаях, непадалёк ад магілы князя Свінтарога. Пасля працяглага і паспяховага палявання вырашыў князь спыніцца на начлег. Ледзь паспеў ён заплюшчыць вочы, як наведаў яго незвычайны сон. Снілася Гедыміну, што на гары, дзе надоечы забіў Тура, стаіць велізарны жалезны воўк і, падняўшы галаву да месяца, вые так, нібыта вые сотня ваўкоў. Разбуджаны промнямі узыходзячага сонца, успомніў князь незвычайны сон і папрасіў мудрага паганскага жраца Лідзейку раскрыць яго таямніцу. Той растлумачыў прароцкі сон так. Здзейсніцца тое, што наканавана ўладару і Літве багамі. Жалезны воўк сімвалізуе непрыступны замак і горад, які будзе заснаваны ўладаром на гэтым месцы. Гэты горад будзе сталіцай літоўскіх зямель, а воўчы вой кажа пра славу таго горада і яна дасягне ўсіх краёў свету. Так гаспадар Літвы Гедымін і зрабіў. У пакоры да волі багоў адразу пачаў будаўніцтва будучай сталіцы, а яе імя запазычыў у ракі. Але на гэтым Гедымін не спыніўся. Паехаў ён зноў на паляванне, але ўжо на Падляшша, у Бельскую пушчу. Ганяў тураў да аленяў блізу мяжы з Мазовіяй. Вечарэла, калі ён нарэшце дагнаў звера ля безназоўнага ручая. Суражскі замак быў далёка, і князь са світай заночылі наўпрост у лесе, у самаробленых буданах. Зранку ваяры знайшлі свайго князя, што сядзеў ля струменя чыстай вады, які выбіваўся з навакольнага тарфяніку. Які чысты сцёк, заўважыў ён ім, самы раз будаваць тут леснічоўку альбо цэлую вёску. Так і зрабілі. У 1320 годзе з'явіўся паўночны Манчэсцер, а зараз галоўная турыстычная Мекка, якая першая сустракае гасцей з усходу. Наш Беласток-Прыгажун. Калі бліжэй ты будзеш, я не пабачу цябе. Цягам тыдня надыдзе люты, крок ператворыцца ў бег, і востры халодны ветер парве ледзяную ніць, працягнутую паміж намі, якую цяжка разбіць. Калі хочаш, ляці ты як ветер, калі можаш, маўчы, хто прыкмеціць. Калі хочаш, ляці ты як ветер, калі хочаш.
калі ты станеш тонкай, як тонкая сталь зімы. Цягам тыдня надыдзе вечнасць, якой ёсць толькі мы. І цягам гэтага тыдня я выкіну календар. І цягам гэтага тыдня ты скажаш, было шкада. Калі хочаш, ляці ты як ветер. Калі можаш, маўчы, хто прыкметіць. Калі хочаш, ляці ты як ветер. Калі хочаш. Хочаш, ляці ты як ветер. Калі можаш, маўчы, хто прыкметіць. Калі хочаш, ляці ты як ветер. Калі хочаш. Падобную з Беластокам легенду аб стварэнні мае іншы падляскі горад – Гонец. На гэты раз он глядзеў не Гедымін, а, імаверна, польскі кароль Лешык Белы. Паводле легенды, кароль са сваёй світай быў на паляванні ў гэтых краёх. Пагнаўся кароль за аленем ды заблукаў. Стомлены і змучаны, пабачыў узгорак перад ім, вырашыў увайсці туды і адпачыць. Уявіце сабе, аднак, ягонае здзіўленне, калі ён зайшоў на гару і ўбачыў вялікі пусты корпус пустуючага жытла. Спачатку ён думаў павярнуць назад, але стомленасць і дзіўная маўклівасць і супакой навакольнай прыроды здзівілі яго і нарэшце цалкам аддалілі ад усіх праблем. Добра адпачыў, а зранку прачнуўся з цвёрдым намерам увесці гэтае ўзвышша ў склад сваіх земляў. Прыдумаў кароль і назву месцу – Гонец, на памяць аб тым выпадку, калі ў пагоні за аленем знайшоў месца для адпачынку. З таго часу гэтае паселішча сталася часткай каралеўскіх уладанняў. Трэба таксама адзначыць, што месца, на якім пасля ўзнік замак Гонедзі, было найлепшым месцам у гэтай мясцовасці. Поўначы ляніва цячэ рака Бэбжа у асяроддзі шырокіх лугоў і балот. Праходзячы праз горад, рака разбіваецца на сетку рачулак, а пасля зноў аб'ядноўваецца ў адну. Далей чарнее каламутная глуш непраходных лясоў, перапоўненых драпежнай жывёлай і птушкай. На той час сама прырода спрыяла абароне ад варожых уварванняў ворага гэтага вострава. Сёння на гербе Гонедзі размешчаны не алень, а мядзведзь. Людзі кажуць, што калі Ягайла і Ядвіга ехалі праз гэтыя месцы, дык на іх мядзведзь выскачыў, а мясцовыя жыхары яго адагналі. У знак падзякі атрымала Гонец правы горада і герб з тым самым мядзведзем. Аднак і з больш раннім паданнем аб алені сучасны горад мірыць званне сталіцы найбуйнейшага прыроднага парка Польшчы. Дарэчы, бурмістр горада ў адкрыту называе Гонец магічным месцам. Тобі його не дамо, не дамо.
жіночку, та й викуплю жіночку, а ми її возьмемо, тобі її не дамо. Шумокошу, та й получу, що прошу. Я попрошу мокошу, та й получу, що прошу. Ваши радыёпрыёмнікі настроеныя на хвалі беларускага радыёрацыя. У эфіры гучыць перадача «Краязнаўчыя кропкі». Калі мы распачалі размову аб князях, якія спрычыніліся да з'яўлення краязнаўчых кропак праз сны, то не пройдзе мімаходзь постаці Кейстута. У апошні дзень зімы 1361 года вялікі князь літоўскі Кейстут вяртаўся з доўгай ваеннай кампаніі супраць тэўтонскіх рыцараў. І хоць пасля спальвання Йоханнесбурга і Экерцбурга князь быў узяты ў палон і амаль цудам выратаваўся з палону ў Мальбарскім замку, ваенны паход можна было лічыць паспяховым. Сядала сонца, і было вырашана спыніцца пад векапомнымі дрэвамі ля ракі рэдкай прыгажосці. Калі вогнішча разгарэлася, абапіраючыся на палку дуба, да людзей выйшаў сівабароды стары. «Хто ты такі?» – спытаў яго Кейстут. Дзед маўчаў даволі доўга, як быццам нешта прыгадваючы, і нарэшце загаварыў ціхім голасам на літувійскай мове. «Мяне клічуць Скірмунд. Мы жылі тут калісьці некалькі старых». Праз некалькі дзён Кейстут быў ужо ў троках, дзе і пабачыў сон, у якім яму з'явіўся той самы стары. Прайшло некалькі год, але ўсё помнілася як учора. Рака, лес поўны жывёл і тое самае месца. Тады князь аддаў загад пабудаваць там паселішча. Доўга ламалі галаву над тым, як яго назваць. І Кейстут прыпомніў латвійскую мову старога, на якой прагучала слова «сейняе» або «старэйшыны», а пасля вёска стала горадам Сейны, які стаіць і зараз. День расстал, у шэрым змроку гаснуць вочы. Маё юнацтва звонак даў, маё юнацтва чэзне ўночы.
Сны маюць розную прыроду. У старажытнай Грэцыі ушаноўвалі бога Гіпнаса з маленькімі крыльцамі на галаве і макам у руках. Ён жыве ў пячоры сярод сонных траў, з якіх ягоная маці, багіня ночы Нікта, рабіла спецыяльны напой. Выпіўшы яго, чалавек трапляў у новы дзіўны стан. У Гіпнаса быў любімы сын Марфей, які прыносіў людзям толькі радасныя сны і забіраў іхняе гора. Менавіта з Грэцыі пайшла традыцыя выкарыстання сну як лекавага сродку. Чалавек не можа жыць без сну. Эксперыменты паказваюць, што без сну можна абысціся максімум 11 сутак. Пасля гэтага чалавек знаходзіцца на мяжы самагубства і губляе рассудак. Сон дае адпачынак мозгу і стымулюе імунную сістэму, фактычна ратуе чалавека пасля цяжкага дня. Аб адным з такіх выпадкаў, аб выратавальным сне, ходзіць на Падляшшы наступная легенда. Людзі расказваюць, што в адной вёсцы жыў Мацей Скіба, гаспадар на беднай зямлі, які меў цяжкахворага сына. Жылі бедна, як прыйшла ранняя вясна. Халодна і запасы сканчваюцца. У гэты цяжкі час прысніўся Мацею ў сне шчаслівы хлопчык, які ляжаў у златой калысцы і глядзеў наўпрост на яго. Так і здарылася. Памёр старэйшы сын, але нарадзіўся меншы. Па традыцыі яго таксама назвалі Мацеем. Ва ўсім хлопец дапамагаў бацькам, але праца на беднай зямлі не давала плёну. Паміралі людзі з голаду, і хутка ў вёсцы застаўся адзін толькі Мацей. Пайшоў ён шукаць лепшай долі, але нідзе не было яму месца. Сеў ён, што рабіць, не ведае. Ажно бачыць, ляжыць пры дарозе птушанятка буслоў, з гнезда вывалілася. Мацей з апошніх сілаў падняў птушанятка ў буслянку, а сам ужо і ісці не мог. Ажно раптам прыляцелі буслы, падзякавалі Мацею і паказалі яму, дзе схаваны скарб з золатам. І ўстаў Мацей, пайшоў у горад, накупіў кароў, вярнуўся ў родную вёску і адбудаваў яе наноў. Адрадзілася месца, загаманілі вуліцы, і больш там ніхто ніколі не галадаў. І зараз тая вёска стаіць на Падляшшы. Назвалі яе ў гонар буслоў-выратавальнікаў Боцькі. Я люблю, калі свеціць сонца рана ранкам праз фіранкі. Я люблю пах свежай кавы, я люблю смак смажанай бульбы. Мне падабаецца дым цыгарэтаў, мне падабаецца водар парфумы. Я люблю холодные блюзы, я люблю свои джинсы старые, и я живу у гэтай краіне. Моя краіна под белым сцягам, моя краіна под белым сцягам, под белым сцягам з чырвонай стужкай. І я з цягам часу стануся птушкай, раскрыю крылы, зраблю 3 крокі і падымуся понад зямлёю туды, дзе ветер і дзе аблокі. Над краінай под белым снегом, над краінай под белым сцягом, под белым сцягом з чырвонай стужкай. Моя свобода, моя свобода, з ветром не згода, ты асалода супрацьстаяння. Моя свобода, човен подводный паміж силою тиха рибдай. Моя свобода, дом папяровий паміж Гаморою і Содомом, а там за домом край невядомый под белым снегом, под белым стягом. З цягам часу складанымі сталі законы гульні, а неяк раней все просто было, і мы былі. Мы просто и шли, мы просто стояли, мы просто жили и помирали у своих домов папяровых, у своих подводных човнах. Поміж силою тиха рибдай, поміж Гаморою і Содомом,
Украине под белым снегом, Украине под белым стягом, Украине под белым снегом, Украине под белым стягом, под белым стягом, с червоной стужкой моя свобода. Краязнаўчыя кропкі. Працягваем знаёміцца з краязнаўчымі кропкамі Падляшша, якія ўзніклі дзякуючы снам. Ехалі неяк ад гародні рыцары з цяжкімі вазамі. Вазы тыя завязалі ў надрэчнай багне. Што рабіць? Разбілі рыцары лагер, пачалі мост для пераправы будаваць, тут і заночылі. А адзін з рыцараў у сне ўспомніў і ажно падскочыў, што забыўся ўзяць цудатворнай вады з ліцвінскай крыніцы. Набраў ён хутка вады з-пад ног і перадаў яе пасля каралеве Ядвізе ў Кракаў. Нечакана вада дапамагла ад болю ў страўніку, а рыцар атрымаў тую зямлю ўдар, назваў крынкамі. А памяць пра цудадзейныя крыніцы з крынак жыве і сёння. Крынкі занялі адно з ключавых месцаў у жыцці творчасці беларускай пісьменніцы і грамадскай дзеячкі Ларысы Геніш. Паказальна, што пісьменніца так і не змагла прыняць падзел дзяржаўных межаў Беларусі і Польшчы пасля Другой сусветнай вайны, што і адлюстравала ў сваім літаратурным сне аб крынках у адным з расповедаў. З крынак паходзяць дзед і бацька Ларысы, а таксама муж Янка Геніш. Прадзед Ларысы, Франц з роду Міклашевічаў, быў крынкаўскім царкоўным старастам і пахаваны на мясцовых праваслаўных могілках. Магіла яго захавалася і па сённяшні дзень. А вось сямейная легенда Генішаў Міклашевічаў сцвярджае, што старадаўнія крынкі акурат заклалі два браты – Мікалай і Міхал, якія прыйшлі жыць у пушчу. Ад Мікалая пайшлі Міклашевічы, а ад Міхала – Міхалоўскія, два старыя адвечныя роды ў крынках. They can only do.
У перадачы краязнаўчыя кропкі вандруем па Падляшшы. У старажытнай Грэцыі быў Адысей, які 7 гадоў правёў на востраве Каліпса. Каліпса перакладаецца як саван, тое, што хавае. Таму многія лічаць, што фактычна Адысей быў у царстве мёртвым, спаў мёртвым сном. На той час смерць і сон лічыліся ідэнтычнымі паняткамі. Ці маецца месца ў Падляшшы параўнальнае з месцам спачыну Адысея? На наш погляд, месцам вечнага сну героя можна лічыць падляскі горад Кнышын. Паводле гісторыкаў, Жыгімонт Аўгуст любіў адпачываць у Кнышыне, а падчас адпачынку з гарадка кіраваў аб'яднанай дзяржавай, польскім каралеўствам і вялікім княствам літоўскім. Тут у Кнышыне кароль падпісаў многія важныя дакументы, для прыкладу, указ аб лясах ды марскі указ. Больш за тое, Кнышын стаў апошнім жыццёвым прыстанішчам монарха. Жыгімонт Аўгуст памёр тут 7 ліпеня 1572 года а 18 гадзіне у атачэнні лекараў і чарнакніжнікаў. Цела Жыгімонта па-каралеўску вывезлі з горада ў труне, выкладзенай чорным ядвабам. Яно распачало сваю адысею па гарадах. Тое, што засталося пасля працэсу муміфікацыі, працягвала доўгі час захоўвацца на Кнышынскім пляцы, у спецыяльным збудаваным саркафагу. Як мяркуецца, пасля саркафаг быў перанесены ў крыпту Крышынскага касцёла. Смерць караля Жыгімонта Аўгуста ў Кнышыне адлюстраваў на палатне вядомы польскі мастак Ян Матейка. А ўдзячныя нашчадкі жыхароў Кнышына паставілі помнік каралю ў цэнтры мястэчка у знак падзякі за любоў да іх гарадка. Калі будзеце ў Кнышыне, абавязкова прайдзіцеся ягонымі вулкамі менавіта 7 ліпеня а 18 гадзіне. Калі малінавае сонца залівае гістарычныя дамкі, векавыя дрэвы, штучнае возера Жыгімонта Аўгуста ад 16 стагоддзя і старую брукаванку, якая вядзе акурат да лесу. Залацістыя казуркі купаюцца ў хвалях захаду, перагукваюцца вечаровыя птушкі, але дзе-нідзе ды пачуецца грукат капыт, песня паляўнічага ражка. Вось-вось уварвецца ў горад дзяцінства Жыгімонта каралеўскае паляванне, паляванне караля Адысея нашай супольнай гісторыі.
краязнаўчыя кропкі. Ці сняцца зараз нашым сучаснікам сны з заклікамі распачаць будаўніцтва гарадоў, невядома. За вялікага росту урбанізацыі сны падштурхоўваюць выключна да знаходжання некропаляў і старажытных гарадоў. Банкір Генрых Шліман убачыў у сне пасля знойдзеныя Трою і Мікены. А вось Максіміліян Мядзвецкі з Падляшша ў 19 стагоддзі заблукаў у Белавежскай пушчы і выйшаў на месца засяроджання ажно 500 курганоў. Хадзіў і зваліўся ў яміну. Глядзіць, а яміна выкладзена брукам. Побач ляжыць гаршчок з золатам і бутэлькі з невядомай вадкасцю. Максіміліян выпіў з той бутэлькі і заснуў моцным сном. А калі прачнуўся, то ні золата, ні яміны ўжо не было. А месца гэтае пачалі паступова вывучаць. Сярод людзей яно вядома як замчышча. Археалагічныя раскопы 2003 года выявілі на замчышчы скроневыя кольцы і рэшткі глінянага посуду, а таксама іншыя знаходкі, якія дазволілі абазначыць гэтае месца як масавае пахаванне дрыгавічоў, прашчараў беларусаў. Знаходзіцца гэтае месца ў Белавежскай пушчы. На могілкавае паходжанне месца намякаў у сваіх запісах Генрых Сенкевіч, які бываў у гэтых месцах і занатаваў вялікую колькасць валуноў, якія ў многіх месцах амаль правальваліся пад зямлю. Беларуская польскамоўная пісьменніца Эліза Ажэшка таксама ехала праз гэтыя мясціны і пабачыла свой літаратурны сон у лепшых традыцыях пазітывізму, які ўнесла ў аповесць ад Астра. Стаяў тут калісьці замак гордых, моцных і адважных літоўскіх князёў, слава аб якіх сягала ад міндальных гаёў Дняпра да бурштынавага ўзбярэжжа Балтыйскага мора. Калі ў наваколе заціхаў звон зброі ў баі, усе ведалі – паехалі князі на паляванне ў пушчу. Толькі-толькі праспяваюць першыя пеўні ў вёсках, а з замку па сцежках, прарытых дзікамі-барсукамі, ужо імчыць паляванне. Толькі мерны тупат і няспынны рух наперад у гэтага шэсця, напаўпрывідаў, напаўпаляўнічых. Наперадзе сам князь у белых гарнастаях, здольных асвяціць ноч. За ім баяры ва ўборах з рысі і дзідамі, што пабліскваюць у агнях паходняў. На вулицах шэрая гвардія, з вачэй людзям б'юць смутак і страх. Не бачыць прасвету, не шукаецца адказу, як далей даць рады, і ці будзе працяг. Ужо распачаў на людзей паляванне, і шэраг сваіх з ланцугоў ужо спусціў. Чакаюць, шматлаюць, без абароны, чуць стогны ахвяраў, папросту брак сіл, але тутай, побач, у пушчах сталёвых, у багнах цагляных, бетонных палях, да бою шыкуюць ваўкі маладыя, за волю, за годнае, за крывіць вісяк. Яны для яго куды больш небяспечныя, яны гэта сіла, якой не зламіць, калі іх не збіць, не зламаць і не знішчыць. Яны будуць біцца, пакуль будуць жыць. Тут шэрая гвардія псоў не паможа, бо толькі на слабых прыдатная яна. Воўк бойцы ваўку заўжды дапаможа. Для псоў гэта праца, для воўка вайна. Тут шэрая гвардія псоў не паможа, бо толькі на слабых прыдатная яна. Воўк бойцы ваўку заўжды дапаможа. Для псоў гэта праца, для воўка вайна. За німі не злічаны спраў, кахорты, іх сэрцы і душы, адвага і паўны. Ваўкі маладыя, зямлі патрыёты, пагоні нашчадкі, дачкі і сыны. Засада, удар, безлітасны, моцны, вось вораг спалоханы, вось ён бежыць, ваўкі справядлівасці, меру адмерыўшы, знікаюць як зморы ў лясах гарадскіх. Мы тактыкі гэтай вучыліся ад продкаў, што біліся ад векаў, знавалы ліхой. За вольнасць яны білі з немцам, расейцам, мы зараз за вольнасць б'емся з лукой, і час адмяняе безлітасна ролі. Мы зараз полюем в бетонных лясах, сам бегаюць вочы, трасуцца далоні на іх шэрых тварах. Мы бачым страх, тут шэрая гвардія псоў не паможа, бо толькі на слабых прыдатная яна. Воўк бойцы ваўку заўжды дапаможа. Для псоў гэта праца, для воўка вайна. Так бойцеся нас, бо мы голас народа, мы голас магутны, маці зямлі. Мы былі ваўкамі, каб стаць чалавекам, а вы проста псамі так застались.
заўжды дапаможа. Для псоў гэта праца, для воўка вайна. Так бойцеся нас, бо мы голас народа, мы голас магутны, маці зямлі. Мы былі ваўкамі, каб стаць чалавекам, а вы проста псамі так застались. Так бойцеся нас, бо мы голас народа, мы голас магутны, маці зямлі. Мы былі ваўкамі, каб стаць чалавекам, а вы проста псамі так застались, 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 застались. Сны не адзіны матыў у горадабудаўніцтве. Шмат якія гарады з'явіліся на месцах культаў, святых дрэваў, з'яўлення чароўных істот і духаў прыроды. Але паселішчы, якія прыйшлі праз сон запачаткавальніка, асаблівыя храмы. Чалавек можа не валодаць словам або пісьмом, але можа адрозніваць гукі, склады загадкавага слова, якое трэба разгадаць у наваколлі. Можна простым пачуццём зразумець прыгажосць бачнага, штосьці аб'ектыўнае. Чалавек сам носьбіт духа і сілы, падабенства вялікага геаметра свету. Сон становіцца той сярэдзінай, якая злучае аб'ектыўную прыгажосць і суб'ектыўную сілу ў адзін храм-горад. Цэментам становіцца адвечная прага спасцігання чалавекам жыцця. У сучаснасці трэці складнік трохкутніка сон выліўся ў масіў мудрасці, якой імкнуцца кіравацца архітэктары-урбаністы. Найбольш актуальная урбаністычная праблема для чалавецтва зараз палягае ў тым, як зрабіць гарады зручнымі настолькі, каб чалавек, які раптоўна апынецца без даху над галавой, мог зручна заночыць на вуліцах горада і пры гэтым не выпасці з соцыуму. Не чалавек для горада, а горад для чалавека. Калі ваше паселішча акурат такое, вам пашэнціла. Калі ж не, трэба будаваць свой горад са сноў. З вами была Воля Сямашка. Адкрывайце свае гарады і да сустрэчы ў краязнаўчых кропках.
мы ёсць, пакуль мы ёсць.